напісаў. Ой, нічога не бачу. І як гэты дзядуля дабрадзей у гэтых акулярах ходзіць. Во, зусім іншая справа. Зараз усё відаць. О, прывітанне, сябры. Не здзіўляйцеся, што я так незвыкла выглядаю. Справа ў тым, што я хочу праверыць некалькі сваіх гіпотэз. Ну, здагадак, значыць. Буду праводзіць эксперыменты, а вынікі занатоўваць вось у гэты сшытак. Як сапраўдны навукоўца. Будзе маім першым падвопытным. Хаваюся. Добрый вечер, сябры! Эксперимент перший. Казытанне бусліка з дапамогай пера страуса. Тёма, гэта ты? Не трэба! Спыніся! Эксперимент. Але мне не падабаецца, калі мяне казычуць. Я казыталак баюся. Навука патрабуе ахвяр. Цярпі, буслік, цярпі. Я ж цябе папрасіў, спыніся. Если я адсюль пойду. Иди, буслік, иди. А мой эксперимент прайшоў паспяхова. Трэба запомніць вынік. Ад казытання будзе смех. Ой, цікава быць эксперыментатарам. Ой, што б яшчэ прыдумаць? Ідэя! Трэба праверыць, што будзе, калі кагосьці пакрыўдзіць. Буслік, буслік. Чаго? Зноў казытацца будзеш? Не буду. Вось гэта добра. Дык чаго клікаў? Скажы, бусліка, што гэта ў цябе за цацка такая? Новая. Гэта мне мой сябар падарыў. Прыгожая, праўда? Паглядзець дасі? Толькі асцярожненька. Я сам яшчэ не нагуляўся. Ну, вось, буслік. Ты без цацкі і застаўся. Я табе яе не аддам. Тёма, аддай! Не забярэш, не забярэш. Тёма, моя цацка! Моя. Вось усё, як я і меркаваў. Ад крыўды будуць слёзы. Трэба запомніць. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. А что такое, буслик? А чего ж ты плачешь? Тёма, цацку адняў. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А да гэтага казытаў мяне, хоць я і казаў, што не трэба. Ну, Тёма. Дзядуля дабрадзей. Ага. А давайте яго правучым. Так. Не, мяне чапаць нельга. Я эксперыменты праводжу. Эксперименты? Гэта такія эксперименты, Тёма, калі сяброў крыўдзіць, ды яшчэ дазволу у іх не пытаюць? Ну як вы не разумееце, гэта ж для навукі. Зараз і мы для навукі гэты, як яго? Эксперимент. Во, яго правядзём. Ага, ты будь з правага боку, а я зайду з левага. Абкружай! Я бяру яго, маю цацку. А я буду казытаць. Дзядулі дабрадзей не трэба. Ну як, падабаецца? Буслік, отдай цацку. Ну я же навукоўца. І мы навукоўцы цяпер. Я болей не буду. Ну як? Спадабалася? Не. Ось і бусліку не. Каб болей ніякіх эксперыментаў без дазволу. Добра, Ага. толькі з дазволу. Прабач, буслік. Ну, буслік, прабачаеш? Прабачаю. Ён жа паабяцаў, Так. што болей не будзе. Так. Дякую табе, буслік.
І вам, дзядуля, добрадзей, за навуку. Ну і стаміўся я ад гэтых эксперыментаў. Трэба адпачыць? А можа, мультфільм паглядзець? О, Тое, што трэба. куфэрак чароўны, зрабі нам ласку, аднясі ў цікавую казку. Час рыхтавацца да сну. А можна я яшчэ адзін апошні эксперымент правяду? Які? Калі святло выключыць, спаць адразу захочацца ці не? Давай праверым. Оп! Ой, адразу вочы самі заплюшваюцца. Ой, Да сустрэчы. Салодкіх вам сноў. вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.